10 выпадкаў хуліганства зарэгістраваны ў нашым раёне з пачатку года. Распіццё спіртных напояў – асноўная прычына падобных правапарушэнняў. Адно з такіх злачынстваў адбылося ў адзін з кастрычніцкіх дзён. Шклаўчанін пад зялёным змеем нанёс удар бутэлькай па галаве прахожаму. Падрабязнасці здарэння ў нашым наступным матэрыяле. Ноччу на адной з вуліц нашага горада шклаўчанін разам са сваімі сябрамі распівалі піва. Хулігану не спадабалася, што праходзячы побач мужчына незнарок зачапіў бутэльку з напоем, якая стаяла каля вясёлай кампаніі. Спачатку ён аблаяў прахожага, а затым вырашыў пытанне больш радыкальна. Житель города Шклова, будучи в состоянии алкогольного опьянения, умышленно, грубо нарушая общественный порядок и выражая явное неуважение к обществу, проявляя пьяную удаль, беспричинно нанес второму жителю города Шклова удар бутылкой из-под пива по голове, чем причинил ему телесные повреждения. Крымінальная справа, узбуджаная ў адносінах да шклаўчаніна, які, дарэчы, ужо двойчы да гэтага прыцягваўся да крымінальнай адказнасці, завершана і перададзена да прокурора для далейшага накіравання ў суд. Хуліган панясе адказнасць па частцы 3 артыкула 339 Крымінальнага кодекса Беларусі. Санкцыя яго прадугледжвае максімальнае пакаранне тэрмінам да 10 гадоў.